Як так атрымалася, што экспарт калійных угнаенняў вырас амаль да санкцыйнага перыяду? Ну, перадусім вырашылася праблема з маршрутамі праз Расію. Таму што ў 22-м годзе, калі, дарэчы, гэты кошт угнаенняў быў на піку, вырас у некалькі разоў, расейцы далі спачатку ільготны тарыф з беларусам, Лукашэнку, на транспартаванне нафтапрадуктаў, а з каліем доўгі час трымалі. І атрымаецца 22-гі год, калі былі самыя пікавыя кошты на калій, то беларускія ўлады не маглі экспартаваць калій. Але з цягам часу яны разабраліся. Я не ведаю дэталяў, што яны там падпісалі, якое пагадненне падпісалі, што дазволіла ім ездзіць па чыгунцы вазіць у Новарасійск і на расійскія балтыйскія парты, але відавочна яны гэта зрабілі. Ну і плюс самі беларускія ўлады зрабілі так, што перанакіравалі увесь экспарт, які раней ішоў на расійскія парты, які, не санкцыйны, яны яго увесь перанакіравалі на краіны Балтыі і, адпаведна, такім чынам таксама крыху расчысцілі шляхі чыгуначныя для таго, каб вазіць ужо праз Расію тыя ўгнаенні, якія праз балтыйскія парты вазіць нельга. Яшчэ такое пытанне, як выглядае схема, хто у ёй задзейнічаны ў паставках санкцыйных беларускіх угнаенняў праз Расію? Ці можам мы назваць нейкія прозвішчы? Ну, гэта у бальшыні сваёй, альбо ў значнай частцы, не ёсць, в прынцыпе, абыходам санкцый, гэта ёсць гандаль па-за санкцыямі, таму што Кітай і Індыя яны санкцыяў не ўводзілі. І беларускія ўлады спачатку эксперыментавалі, рабілі это праз розныя пасярэдніцкія фірмы, потым яны былі вымушаныя адмовіцца ад такіх юрысдыкцыяў, як Кіпр, для некаторых паставак былі вымушаны адмовіцца ад гандлю ў еўра, потым у доларах, ну і неяк дамовіліся у істотнай прапорцыі, дамовіліся гандляваць у юанях, адпаведна, ў рупіях. Кошт калійных угнаенняў патаннеў у сувязі з санкцыяў, і, напэўна, гэта зрабіла нашы угнаенне больш выгоднае для пакупнікоў на рынку, ці у сувязі з гэтым варта чакаць павелічэння попыту? Ну, кошт угнаенняў патаннеў перадусім, беларускія угнаенні, хутчэй за ўсё, згулялі ў гэтым ролю, але адна з асноўных прычынаў гэта тое, што беларускія угнаенні былі часова прыбраныя з рынку, гэта запусціла шэраг праектаў па новых шахтах калійных, перадусім у Канадзе, велізарная шахта Дженсен, таксама ў Афрыцы, таксама ў некаторых еўрапейскіх краінах, бо гэтыя шахты, яны дзесяцігоддзямі стаялі замарожаныя, праекты па іх не рухаліся з-за таго, што кошты на калій былі нестабільныя. Ну, а зараз, адпаведна, у чаканні гэтых новых магутнасцяў, якія будуць уваходзіць у 24-м, 25-м, 26-м годзе, ужо ад гэтага толькі кошт угнаенняў знізіўся. Ну і выглядае так, што будзе далей зніжацца, хаця на сённяшні дзень ён усё яшчэ вышэйшы, чым у дасанкцыйныя часы. Яшчэ адзін аспект тэмы хацелася б закрануць. Індыя больш не будзе купляць нашых калійных угнаенняў. Замест гэтага яна вырашыла набываць адпаведную прадукцыю ў Расіі. Журналісты з інтэрнэт-парталу «Зеркала» прыйшлі да такой высновы, прааналізаваўшы звесткі індыйскай статыстыкі ў замежным гандлю за мінулы год. Летась Індыя закупіла калійных угнаенняў на суму $1 300 000. Асноўным імпарцёрам стала Канада, на другім месцы Расія. Для параўнання, ў 2022 годзе Індыя імпартавала з Беларусі калій на суму амаль $170 мільёнаў, а годам раней аб'ёмам паставак з нашай краіны быў вышэйшы на 60%. У чым прычына таго, што Індыя замяніла Беларусь на расійскія калійныя угнаенні? Ці гэта прычына ў санкцыях, другасных санкцыях, пад якія можа трапіць Індыя, або не абавязкова? Хутчэй за ўсё, Індыя пад другасныя санкцыі не патрапіла бы, калі бы купляла беларускі калій, працягвала купляць у рупіях. Але прычына, па-першае, то санкцыйныя абмежаванні, яны значна ударажаюць экспарт, у прыватнасці значна складаней
страхаваць гэтыя перавозкі, адпаведна кошты падымаюцца. Немагчыма таксама разлічвацца ў доларах, і гэта праблема, это не такая вялікая праблема для Китая, дзе і Беларусь і Расія шмат што закупаюць. І таму, калі яны прадаюць калійныя ўгнаенні за юані, ім ёсць што на гэтыя юані купіць. А на рупіі ім не так шмат ёсць што купіць, таму што індыйскіх тавараў у Беларусі, ў Расію імпартуецца значна менш. Ну і, адпаведна, паколькі расійскі калій не пад санкцыямі, то ім значна зручней і танней купляць яго. Ну і тым болей, я думаю, што расійскія ўлады працягваюць спрыяць сваім вытворцам у выдзяленні найбольш выгадных чыгуначных маршрутаў, таму што ў Расіі ёсць чыгунка і марскія парты. Это дагэтуль з'яўляюцца такімі вузкімі горлышкамі, умоўна кажучы, не кожны, хто хоча, можа вось прям сёння на сёння нешта адтуль вывезці. Таму ёсць пэўныя заторы. Расейцы спрабуюць разбудоўваць гэтую сваю інфраструктуру, але доступ да расійскай інфраструктуры і кошт яе, гэта ёсць адзін з чыннікаў. Ну, сапраўды, адна частка угнаенняў ідзе ў Кітай. Ці Кітай не азіраецца на санкцыі, ці не баіцца іх? Ну, Кітай і Індыя, яны санкцыі не ўводзілі. Кітай і Індыя патрапілі бы пад санкцыі, калі бы яны давалі свае юрысдыкцыі, дапамагалі бы пастаўляць гэты беларускі калій у тыя краіны, якія санкцыі ўвялі. Ну, вось, уласна, прапагандысты і чыноўнікі Лукашэнкі заахвочваюць да гэтага. Ці рэальна такая схема? Гэтая схема рэальная абсалютна. Ну, на гэтым этапе я не магу сказаць больш. Але, значыць, мы ведаем, што Кітай вельмі даволі масава выкарыстоўваецца для абыходу санкцыяў і супраць Беларусі, і супраць Расіі. Таксама ў снежні 23-го года амбасадар Беларусі ў Індыі Андрэй Ржэўскі заклікаў разблакаваць пастаўкі калійных угнаенняў у гэтую краіну. Ці ёсць перспектывы? Значыць, агулам ёсць вельмі вялікае лобі па тым, каб разблакаваць санкцыі супраць беларускіх калійных угнаенняў. І гэтае лобі падтрымліваецца сярод іншага краінам глобальнага поўдня, і гэта не абавязкова яны робяць. Ну, іх аргумент тое, што людзі галадаюць, і, значыць, таму трэба гэтыя пастаўкі разблакаваць. Пры гэтым, як я ўжо сказаў, што санкцыі акурат такі дапамагаюць вывесці на рынок значна большыя магутнасці, якія ў доўгатэрміновай перспектыве, і гэта ў доўгатэрміновай перспектыве больш выгодна для краінаў, для Бразіліі, напрыклад, ці для краінаў Афрыкі, але ў тым ліку верагодна, што яны вось гэты ціск на міжнародную супольнасць чыняць і з падачы Расіі, з падачы таго ж Кітаю, які збольшага саюзны рэжымам у Беларусі, у Менску і ў Маскве. Таксама выказваўся на гэты конт старшыня ААН, але мы бачым на сённяшні дзень, што гэтаму супраціўляюцца краіны непасрэдныя суседзі Беларусі. Яны бачаць вось гэтую палітычную гульню, і што насамрэч для глобальнай харчовай бяспекі не абавязкова, а можа быць нават і лепей, калі беларускі калій яшчэ будзе некаторы час прытрыманы з сусветнага рынку. Ну, а для Беларусі, напэўна, гэта таксама будзе лепей, таму што запасы калійнай солі цяжка аднаўляльныя, і чым менш іх будзе патрачана не ў нейкія інвестыцыі, а ў падтрыманне малаэфектыўнай эканамічнай мадэлі сённяшняй, то тым больш застанецца беларусам наступным пакаленням. А перспектывы якія? Бо менавіта ў Індыю калійныя угнаенні пастаўлялі праз Клапецкі порт, і цяпер гэта даражэй, таму нібыта вось выбралі варыянт Расіі. Лукашенко заяўляў пра намер пабудаваць у Расіі свой порт. Гэта вырашыць праблемы? Ну, у выніку мы ведаем, што порт беларусам не прадалі, порт Бронка. Там, што зараз адбываецца, я дакладна не ў курсе. Я ведаю, што нейкая супраца ідзе, але Літва цалкам заблакавала, сказала, просто не будзе вазіць беларускі калій. Значыць, у дадатак сказала, што не будзе нават прапускаць беларускі калій. Ну, а праз Расію так, праз Расію ён ідзе, але гэта, па-першае, даўжэй, па-другое, ўсё роўна даражэй.
Дзякую за гэтую размову. Станіслаў Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру, быў госцем студыі Белсат.